Курс на мілітарызацыю аператараў дронаў у Беларусі пачнуць рыхтаваць са школьнай лавы. Новыя схемы махлярства, як не трапіць на вуду ашуканцаў. Не нацыянальнаму герою, а савецкаму палкаводцу ў Гомлі Масква ўсталюе помнік Канстанціну Ракасоўскаму. Пра гэта ды не толькі ў выданні «Аб'ектыву». З вами Юлія Лабанова. Вітаю і запрашаю. Жыхары вёсцы Грабаўка, што ў Гомельскім раёне, чулі шум, падобны да гуку дрона. Пра гэта паведамляе выданне «Флагшток». Тым часам украінскі маніторынгавы праект «Герадар» зафіксаваў беспілотнік у Лоеўскім раёне. А пакуль лятальныя аб'екты пагражаюць беларусам з неба, на зямлі рэжым Лукашэнкі актыўна стварае ўласную беспілотную інфраструктуру. Тэму працягне Настя Печанькова. Курс на мілітарызацыю. Беларусь здольная весці сучасную вайну з выкарыстаннем дронаў, як з мэты назірання, так і для здзяйснення атак. Гэтак заявіў прадстаўнік узброеных сілаў Дзяніс Дудкін у эфире дзяржаўнага тэлебачання. Беспилотники уже перестали быть какой-то экзотикой. Внедрение их идет повсеместно и везде. Конечно, опыт СВО крепко перенимается белорусскими вооруженными силами. Мы учитываем опыт специальной военной операции и максимально внедряем беспилотники в войска. Вайсковец не хавае. Цяпер у краіне вядзецца актыўнае рыхтаванне спецыялістаў, якія змогуць выкарыстоўваць БПЛА на полі бою. Будучых аператараў дронаў пастанавілі рыхтавацца школьнай лавы. Эксперыментальныя класы стварылі ў Бярозаўскім раёне і 64-й школе Менску. Их мотивация превосходит наши ожидания. То есть маленькие детские ручки, держа в руках пульт, сливаются с этой техникой и творят чудеса. Тым часам Беларусь усё глыбей уцягваюць у вайну супраць Украіны. Паводле украінскай выведкі, апошнія гады рэжым Лукашэнкі пачаў нарошчваць вытворчасць вайсковай прадукцыі для патрэбаў Расіі. Як прыклады сярод іншага называюць запушчаны сёлета ў лютым завод кампазітаў для БПЛА, ды пашырэнне вытворчасці мікрасхемаў на інтэграле, нібыта планаванае на снежень. Практически уже там без малого 500 белорусских предприятий в той или иной мере работает в интересах выполнения гособоронзаказа России. Белорусские предприятия делают ударные БПЛА, разведывательные БПЛА, делают прицелы для танков и для артиллерии, делают патроны, делают активные снаряды, артиллерию, шьют одежду. Про секретный завод ударных дронов, что функционует с 2023-го у Фрунзенскім раёне Менску, поведомлял той же Белпол. Паводле документов, что трапили в руки инициативы, до снежня предприемство плануе выйти на вытворчесть до 960 БПЛА штогод. Порядка 1000 БПЛА производства вот этой компании уже поставилось в Россию и уже было применено Россией в войне против Украины. У чэрвені ўзброеныя сілы заявілі пра стварэнне спецыяльных войскаў беспілотнай авіяцыі, якія будуць выконваць шэраг задачаў ад паветранай выведкі да, цытата, нанясення удараў па непрыяцелю. Тады ж Лукашенко наведаў цэнтр рыхтавання і выкарыстання БПЛА ў Бярозаўскім раёне, дзе ацаніў узровень развіцця гэтай галіны ў нашай краіне. Гнаться за этой модернизацией – это тоже большие деньги. А вот создать хороший дрон, типы, 3 или 4 типа, это надо. Будем делать. На думку вайсковага аналітыка Дмітрия Снегірова, хуткі тэмп развіцця беспілотнай інфраструктуры ў Беларусі у першую чаргу звязаны з мадэрнізацыяй беларускай арміі, у тым ліку сістэму супрацьпаветранай обороны. Только за последние месяцы в воздушном пространстве Беларуси было зафиксировано более 50 случаев нарушения со стороны российских БПЛА. И, соответственно, было принято постановление о сбитии российских БПЛА в небе над Беларусью. А использовать, соответственно, те устаревшие системы противовоздушной, противоракетной обороны в моменте нейтрализации данных аэродинамических средств поражения – это весьма неэффективно. Іншыя лічбы называе Флагшток. Паводле выдання 96 дронаў заляцела ў паветраную прастору нашай краіны толькі цягам ліпеня. Гэта рэкордная колькасць БПЛА з пачатку года. Настя Печанькова, Белсат. Ураджай пад пагрозаю, і прычынаю гэтаму могуць стаць не толькі частыя дажджы ды зменлівае надвор'е. 3 гектары збожжавых знішчыў пажар у Кобрынскім раёне.
Пад вёскаю Новасёлкі загарэлася поле з ярывым ячменём. Калі б не своечасовая рэакцыя працаўнікоў МНС, у пажары згубілі б яшчэ 35 гектараў збожжа. 10 тонн ячменю загарэла ў вёсцы Перамонт у Лёзінскім раёне. Там агонь ахапіў збожжа не ў поле, а ў зернясховішча. Гэтым разам працаўнікі МНС не змаглі выратаваць большасць ураджаю, ацалелі толькі 4 тонны. Разам са збожжам згарэлі шчыт кіравання, бункеры, кола зернесушылкі. 1 жніўня агонь ахапіў зернесушыльны комплекс у Жлобінскім раёне Гомельскай вобласці. А ў канцы ліпеня МНС паведаміла пра 8 пажараў на сельскагаспадарчых аб'ектах краіны. Беларусь можа трапіць у новы скандал, звязаны з нелегальнай міграцыяй. Еўракамісія расследуе серыю рэйсаў кампаніі «Белавія» з Менску ў лівійскі Бенгази. У Брюсселі мяркуюць, што гэтыя палёты могуць спрыяць новай хвалі нелегальнай міграцыі ў краіны Еўразвязу. Падрабязней у нашым матэрыяле. Авиарейсы беларускай кампаніі «Белавія» паміж Менскам і Бенгази выклікалі падазрэнні ў еўрапейскіх палітыкаў. Як паведаміла выданне «Еўрактыў», з спасылкаю на еўрапейскага чыноўніка рэжым у Беларусі мог каардынаваць свае дзеянні з саюзнымі для Расіі ўладамі ва ўсходняй Лівіі. Частота і характар гэтых рэйсаў выклікаюць пытанні адносна патэнцыйнага спрыяння плыням нелегальнай міграцыі. Тым часам дадатковыя захады для аховы мяжы ад мігрантаў прыняла Польшча. На ўчастку мяжы з Беларусю ўздоўж заходняга бугу афіцыйна запрацаваў электронны бар'ер працягласцю каля 172 кіламетраў. Ён стаў завяршальным элементам ахоўнай інфраструктуры, што ахоплівае цяпер усю мяжу Польшчы з Беларусю, як сухапутныя, так і водныя ўчасткі. Гэта дасць магчымасць памежнікам весці няспыннае назіранне і выяўляць інцыдэнты, звязаныя з нелегальным мінаннем мяжы. Prawie 280 milionów, prawie... Інвеставана амаль 280 мільёнаў злотых, усталявана амаль 5000 камераў, амаль 2000 інфрачырвоных асвятляльнікаў, каб увесь час атрымліваць сігналы пра тое, што гэты ўчастак мяжы пераходзяць, што тут адбываецца спроба незаконна перайсці нашу мяжу. Сістэма забяспечвае аўтаматызаванае няспыннае назіранне без мёртвых зонаў і дазволіць фіксаваць спробы нелегальнага пераходу мяжы, выяўляць выпадкі кантрабанды, ідэнтыфікаваць пагрозы і парушальнікаў і своечасова прымаць захады для затрымання. Аднак пакуль электронны бар'ер толькі пачынае сваю працу, актыўнасць мігрантаў на мяжы расце. За першыя 3 дні жніўня польская памежная служба зарэгістравала больш за 380 выпадкаў незаконнага трапляня ў краіну з тэрыторыі Беларусі. Агулам у студзені-ліпені сёлета зафіксавалі больш за 27 000 спробаў незаконнага пераходу з Беларусі ў краіны Еўразвязу. Гэта больш, чым за такія ж перыяды летась і пазалетась. Андрей Сульжыц, Белсат. Прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа прыняў адстаўку ўрада Гінтаўтаса Палуцкаса. Кабінет міністраў мусіў скласці паўнамоцтвы ў сувязі са звальненнем прэм'ер-міністра. Гэта прадугледжвае заканадаўства. Апошні падаў у адстаўку праз карупцыйны скандал. Урад часова працягне выконваць абавязкі на чале з літоўскім міністрам фінансаў. Пра іншыя навіны замежжа ў нашым аглядзе. Спецыяльны прадстаўнік прэзідэнта ЗША ў пытаннях Украіны Кіт Келах найбліжэйшымі днямі наведае Кіеў. Чыноўнік прыедзе ва ўкраінскую сталіцу напярэдадні сканчэння ультыматуму Трампа Пуціну, тэрмін якога сцякае 8 жніўня. Паралельна з гэтым 6 і 7 жніўня іншы спецпрадстаўнік Трампа ў пытаннях Блізкага ўсходу і Расіі Стыў Уіткаў наведае Маскву. Сёння ўначы дроны службы бяспекі ўкраіны атакавалі расійскі вайсковы аэрадром Сакі ў акупаваным Крыме. Паводле СБУ удалося паразіць варожыя знішчальнікі. Адзін Су-30СМ цалкам знішчаны, яшчэ адзін пашкоджаны. Таксама трапілі пад удар 3 Су-24. Апроч гэтага пацелілі ў склад авіяцыйных боепрыпасаў. Аэрадром Сакі – ключавая база расійскай авіяцыі ў Чорным моры. СБУ падкрэсліла, што кошт аднаго толькі Су-30СМ можа дасягаць $50 мільёнаў.
Краіны-чальцы АПЕК плюс дамовіліся павялічыць здабычу нафты на 547 тысяч барэляў за сотню ўжо з верасня. Пра гэта паведамляе прэс-служба арганізацыі. Пастанову прынялі 8 краінаў, сярод якіх Саудаўская Аравія, Расія, Ірак, ААЭ і Казахстан на фоне ціску ЗША на Індыю з патрабаваннем спыніць куплю расійскай нафты. У АПЕК плюс заяўляюць, што ідуць на такі крок з улікам стабільных эканамічных прагнозаў і сітуацыі на рынку. У выніку павелічэння здабычы цэны на нафту Brent сёння ўпалі ніжэй за $69 за барэль. Сёння ў швейцарскім Ньёне адбылося лёсаванне нокаут-раунду Лігі канферэнцыяў УЕФА. Пераможца пары, дзе гуляе беларускі клуб з горадні, Нёман Клаксквуйк, згуляе з іспанскім Раю Валекана. Клуб з Іспаніі ў мінулым сезоне заняў 8-е месца ў нацыянальным чэмпіянаце. Першы ж матч гарадзенцаў супраць Клаксквуйка у межах 3-го туру Лігі канферэнцыяў УЕФА адбудзецца заўтра на Фарэрскіх астравах. Другая гульня пройдзе 14 жніўня у Вугоршчыне. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Махляры працягваюць актыўную дзейнасць у Беларусі. Падманваюць перадусім асобаў сталага веку. Міліцыянты паведамляюць пра выкрыццё розных схемаў, затрыманні арганізатараў ды удзельнікаў ашуканстваў. Што зрабіць, каб не трапіць на вуду махляра? І ці праўда міліцыя змагаецца з імі гэтак эфектыўна, як рапартуе? Накануне мне на телефон мобильный позвонил неизвестный номер и предоставился сотрудникам финансовой милиции. 59-гадовая жыхарка Івановскага району стала ахвярай тэлефонных махляроў. Яны назваліся працаўнікамі фінансавай милиции и выманілі ў яе 53 тысячи рублёў. Злоумышленник уверил жертву, что после проверки деньги будут возвращены. Она поверила звонившему и отдала посреднику мошенников все свои сбережения. По горячим следам правоохранительные Брещины задержали курьера. Им оказался 23-летний житель соседней страны. Іншую ахвяру махляры зрабілі сваёй курьеркаю. У нее не было никаких сбережений, поэтому кураторы велели ей поработать курьером, чтобы погасить вымышленный долг перед банком. Сказал, что мы вам все эти кредиты перекроем. Нет, это так не работает. Это мошенник. Вас могли сейчас обмануть. 73-гадовая жанчына атрымала ад іншай пенсіянеркі, таксама ахвяры махляроў, каля 15 тысяч долараў і 55 тысяч рублёў. Адной жанчыне махляры назваліся працаўнікамі Белтэлекаму, другой водаканалу. Як відаць з міліцэйскіх зводак, ахвярамі падмана найчасцей робяцца сталыя людзі, а міліцыянты найчасцей затрымліваюць не самих махляроў, а толькі курьераў. Мошенники, они намного более мобильные, мошенники более креативные, они используют достаточно и дорогое оборудование, и дорогой софт для того, чтобы совершать мошенничество, потому что они прекрасно понимают, что они эти деньги смогут отбить. Милиция, так называемая, не обладает такими возможностями, и она, как правило, задерживает, каких-то только посредников. Уладзімір Жыгар зазначае, што большасць заяваў грамадзянаў пра махлярства застаецца без завядзення крымінальнай справы. У самих органов внутренних дел нет никаких достаточных знаний, инструментов для того, чтобы бороться с мошенничеством. Вообще, в принципе, не только если мы говорим про какое-то телефонное мошенничество, либо мошенничество в сети интернет. И это ситуация, которая уже идет не первый год. І таму, каб абараніцца ад махлярства, застаецца захоўваць пільнасць і не давяраць асобам, якія праз тэлефон ці ў інтэрнэце просяць вас выканаць грашовыя аперацыі. Аліна Скрабунова, Белсат. Жорсткія рэпрэсіі ў Беларусі не толькі дасягнулі выключнага ўзроўню, але і працягваюцца. Пра гэта гаворыцца ў аглядзе нямецкай праваабарончай арганізацыі «Ліберако». Агляд прымеркаваны да 5-годдзя з пачатку пратэстаў у Беларусі пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Выканаўчы дырэктар арганізацыі Марко Фібер канстатуе, што ў Беларусі, цытата, «працягваецца пераслед дысідэнтаў, удзельнікаў пратэстаў, журналістаў, праваабаронцаў і адвакатаў, а ў судах няма ні незалежных назіральнікаў, ні годных адвакатаў». Таксама праваабаронца адзначае, што палізняволеных часам амністуюць і вызваляюць, або іхныя выракі заканчваюцца. У той жа час, як мінімум столькі ж людзей прыгаворваюць да працяглых тэрмінаў, так што колькасць палізняволеных ужо шмат гадоў перавышае 1000.
Нагадаем, весна за апошнія 5 гадоў зафіксавала 7239 прысудаў паводле палітычных справаў. У турмах застаецца сама меней 1182 палітвязні. Ну і 4 гады столькі нашага калегу Владзіміра Мацкевіча трымаюць за кратамі. Філосафа, метадолага, стваральніка лятучага універсітэту і вядоўцу праграмы «Размова» на Белсаце пакаралі 5 гадамі пазбаўлення волі ў калоніі. Са жніўня 2021 года да красавіка 2022 Владзіміра Мацкевіча трымалі без суда. Праз гэта ён абвяшчаў галадаванне. У выніку беларускага інтэлектуала судзілі паводле 3 артыкулаў: дзеянні, што груба парушаюць грамадскі парадак, зневага Лукашэнкі і стварэнне экстрэмісцкага фармавання або удзелу ім. УМУС уключыў Мацкевіча ў свой так званы экстрэмісцкі спіс. Праваабаронцы фіксавалі, што Мацкевіча ўтрымлівалі ў штрафным ізалятары і памяшчалі ў памяшканні камернага тыпу. А ў лютым 2023 года яму змянілі рэжым утрымання на больш жорсткі турэмны. У жніўні 2023 палітвязню зрабілі планавую аперацыю. Сёлета за кратамі Владзімір Мацкевіч сустрэў свой 69-й дзень народзінаў. Памятаеце грэцкі міф пра траянскага каня, з дапамогаю якога данайцы авалодалі Трояй? Гісторыя мае ўласцівасць паўтарацца. Што да беларускай рэчаіснасці, то гэткімі траянскімі коньмі могуць стацца шматлікія падарункі беларускаму народу ад расейскага, за якімі хаваецца экспансія і каланізацыя. Гэтак Гомлю расейцы маюць падарыць помнік савецкаму маршалу Канстанціну Ракасоўскаму. У чым небяспека? Валера Руселік. Каму і якія помнікі будуць стаяць у Беларусі, гэта вырашаем не мы з вами, грамадзяне Беларусі, а расейцы, у самым, што не ёсць літаральным сэнсе. Гэтак у Гомлі мясцовыя ўлады плануюць паставіць помнік савецкаму маршалу Канстанціну Ракасоўскаму. Менавіта з гэткім чарговым падарункам беларускаму народу адзначылася расійскае вайскова-гістарычнае таварыства, якое, дарэчы, узначальвае памочнік Пуціна Владзімір Мядзінскі. Той самы, который ўжо адкрываў у Менску помнік салдатам расійскай імператарскай арміі, а таксама збіраецца паставіць у Гомлі помнік расійскаму фельдмаршалу Івану Паскевічу, душителю паўстання 1830-31 гадоў. Зараз Расія робіць у Беларусі прыкладна тое, што і в акупаваных тэрыторыях Украіны. Першае, што яны робяць, захапліваючы чарговы горад, гэта ставіць там статую Леніна, хаця пра гэта не просяць ані самі украінцы, ані ў гэтым ёсць нейкая гістарычная патрэба. Адкрыццё помніка запланаванае да 82-й гадавіны вызвалення Гомля ад фашысцкіх захопнікаў. Яно будзе адзначацца 26 лістапада. Менавіта Ракасоўскі, нарадзініца беларускіх целяханаў, камандаваў гомельска-рэчыцкай наступальнай аперацыяй, у выніку якой абласны цэнтр і быў вызвалены. Вось толькі чамусьці не да ўсіх беларускіх дзеячаў у мясцовых уладаў гэткая пашана. І гаворка не толькі пра Каліноўскага альбо Касцюшку, якія змагаліся за вызваленне ад расійскіх захопнікаў. Згадаем таксама савецкага франтавіка Васіля Быкова. Сотні тысяч подпісаў, шматлікія звароты грамадзянаў. Не, помнік Быкаву нельга. Зрэшты, мазаць усіх чыноўнікаў чорнай фарбай ўсё-ткі не варта. Далёка не ўсе з іх запраданцы і здраднікі. Там багата беларускіх патрыётаў. Перакананы экс-дэпутат з Мастоўшчыны Зміцер Кухлей. У беларускіх рэгіёнах праводзяцца і культурніцкія і іншыя мерапрыемствы нацыянальнага характару. Але яны не могуць быць публічнымі і не могуць быць анансаваны маштабна. Таму што, зноў жа, накінуцца прыхільнікі рускага міра, прыцягнуць дадатковую увагу і выцягнуць нейкія там факты для сілавікоў, якія могуць гэтую актыўнасць усё падавіць. Зрэшты, супрацьстаяць расійскаму свету ў Беларусі мусіць кожны з нас. Перакананы выканальнік абавязкаў прадстаўніка АПК ў справе нацыянальнага адраджэння Павел Баркоўскі. І пачаць можна з самых простых крокаў. Проста вызначыць для сябе і набыць нарэшце некалькі беларускіх кніжак, пачытаць іх разам з дзецьмі і ўзяць сабе нейкую кніжку цікавую па-беларуску, прачытаць і такім чынам вярнуць гэтую мову трохі ў свой зжытак. Больш цікавіцца нацыянальнай гісторыяй, больш наведваць падзеі менавіта з удзелам беларускіх
культурных дзеячоў, а не хадзіць на рускія нейкія мерапрыемствы, рускую попсу. Урэшце, вызначаць, які і каму помнік мусіць стаяць у доме, хто мае, як не гаспадар гэтага дому. Валер Руселік, Белсат. Гэта былі ўсе навіны ў аб'ектыве, але яшчэ больш у нашым тэлеграм-канале. Перайсці ў яго можна праз QR-код на вашых экранах. Эфір жа працягне інфармацыйна-публіцыстычная частка. Гаспадарства чакаюць Белсат, онлайн-студыя Белсат, якую, уласна, правядзём разам з Алесем Залеўскім. Вітаю, гаспадарства. Сёння мы абмяркуем, як Еўракамісія расследуе датычнасць Белавіі да перавозак мігрантаў з мэтай арганізацыі гібридных атакаў на межах Еўразвязу. А тым часам беларусу, каб патрапіць у Польшу, трэба прастаяць на мяжы ад 3 да 5 дзён. Ці ўдасца захаду выбіць з рук у Лукашэнкі мігранцкі інструмент ціску? Гэтая тэма неўзабаве, пакуль агляд самых цікавых публікацый нашай старонкі Белсат.eu. Дзе найбольш выгадна купіць гародніну і садавіну? На рынку ці на сайце прыватных абвестак Куфар. На апошнім, дарэчы, дастаткова смачных прапановаў, калі хто не ведаў. Журналісты нашага інтэрнэт-парталу параўналі цэны на Куфры і Менскай Камароўцы. Гэтак агуркі на Камароўцы каштуюць ад 3 рублёў 9 копеек за кілаграм. На Куфры мінімальны кошт 3,5. Салодкі перац, прычым не самы эстэтычны, на рынку будзе ад 6,5 рублёў. На інтэрнэт-партале ізноў танней, ад 5 рублёў, што праўда не ў Менску, а ў Шчучыне. Кошты на бульбу на Куфры таксама стартуюць з ніжэйшай адзнакі, ад 1 рубля. На Камароўцы ад 2 рублёў 9 копеек. Што наконт памідораў, лісічак, клубніцаў ды іншых ягадаў, чытайце на нашай інтэрнэт-старонцы Белсат.eu. Спачатку перарэгістрацыя і атэстацыя, цяпер так званыя прафесійныя этычныя патрабаванні. З ліпеня беларускіх экскурсаводаў і гідаў-перакладнікаў забавязалі ведаць і трансляваць турыстам правільныя ідэалагічныя устаноўкі пра Беларусь, якія менавіта і як гэта будзе працаваць, высвятлялі нашыя калегі з сайту Белсат.eu. У новай інструкцыі ад Міністэрства спорту і турызму некалькі трывожных пунктаў. Па-першае, экскурсаводы павінны праяўляць павагу да дзяржаўных сімвалаў, традыцыяў Беларусі і браць удзел у захаванні гістарычнай памяці. Па-другое, не дапускаць пры правядзенні экскурсіяў суб'ектыўных і некарэктных ацэнак і выказванняў пра Беларусь. Па-трэцяе, экскурсаводы мусяць быць абазнанымі ва ўнутранай і вонкавай палітыцы краіны. Вось як каментуе новаўвядзенне палітычны аналітык Вадзім Мажэйка. Вядома, у Беларусі такое зарэгуляванне мае характар не столькі лабізму турыстычнай індустрыі, колькі дзяржаўна-ідэалагічны. Фактычна, з гідаў хочуць зрабіць ідэолагаў на аўтсорце, каб яны казалі толькі нейкую пра лукашэнкаўскую інфармацыю. Ці ўдасца, на думку эксперта, уладам дамагчыся такога выніку? Чытайце ў артыкуле на нашым сайце. А тым часам у суседняй Расіі рыхтуюць адразу некалькі заканадаўчых ініцыятываў, якія абмяжоўваюць свабоду ў інтэрнэце. Хочуць караць за пошук экстрэмісцкіх матэрыялаў і выкарыстанне VPN-у, а таксама заблакаваць замежныя месенджеры. Ці пяромі Беларусь такія ініцыятывы, як сябе абараніць беларусам, якія ездзяць у Расію, даследавалі журналісты нашага інтэрнэт-аддзелу. У Расіі ў працэсе ухвалення правак у Кодэкс аб адміністратыўных правапарушэннях. Чакаецца, што з'явяцца штрафы за наўмысны пошук і спробы праглядаць так званыя экстрэмісцкія матэрыялы. У сувязі з гэтым самая простая парада беларусам, якія наведваюць Расію, карыстацца VPN-ам. Праўда, і тут расейцы хочуць змяніць заканадаўства і прызнаць выкарыстанне такіх праграмаў абцяжарвальнай акалічнасцю. Прынамсі ў выпадку, калі дакажуць, што VPN выкарыстоўваўся для нейкага злачынства. Таксама расійскія дэпутаты жадаюць заблакаваць месенджер WhatsApp, да імаверна Telegram, і замяніць іх нацыянальным месенджерам Max ад холдынгу ВК, падкантрольнага расійскім уладам. Эксперты мяркуюць, што ўсё напісанае ў ім можа быць выкарыстана на судзе і не раяць беларусам гэтага месенджера. Наколькі вялікая імавернасць таго, што ўлады Беларусі ўслед за расійскімі прымуць падобныя законы, чытайце ў вялікім аглядзе Алеся Новоборскага для Белсат.eu. Мексіка, Гватэмала, Беліз, Сальвадор, Гондурас, Коста-Рыка, Панама. Гэта не проста пералік краінаў Цэнтральнай Амерыкі, гэта маршрут падарожніка з Салігорску Александра Гойшыка. Пра кожную з гэтых краінаў Александр публікуе дзённікі сваіх прыгодаў на сайце Белсату.
Вандроўка Александра па Панаме была поўнай нечаканасцяў. Напрыклад, хто б мог падумаць, што ў краіне жыве вялікая кітайская дыяспара, ажно 200 тысячаў, ці што ў Панаме можна перапраўляцца на паромах Балтыя і Паланга, закупленых у Літвы, ці што нацыянальная валюта тут амерыканскі долар. Не абышлося і без праблемаў са скутарам, на якім вандруе Александр. Спачатку сур'ёзная паломка, потым пошукі шляхоў, як перабрацца з цэнтральнай у паўднёвую Амерыку, бо дарожных зносінаў няма. 100 кіламетраў непралазных джунгляў пад кантролем мясцовых плямёнаў і наркакартэляў ды прырода, якая не даруе слабасці. Смяротна небяспечная тэрыторыя, куды лепш не совацца нават пешшу, не кажучы ўжо пра скутар. Таму у Панама-Сіці мне трэба будзе знайсці спосаб пераправіць скутар у Калумбію паветрам ці морам. Пачынаўся новы квест, і я ўжо адчуваў, што лёгкім ён не будзе. Каго Александр частаваў дранікамі ў Панаме і як дабраўся разам са скутарам да Калумбіі у аўтарскай калонцы на нашым сайце. Ці можа быць яшчэ горш для Белавіі і афіцыйнага Менску, калі ў Брусэлі пацвердзіцца падазрэнне ў сістэмным падвозе мігрантаў для штурмаў межаў Еўразвязу, а таксама як беларускую салідарнасць канвертаваць у інструмент палітычнага ціску на атачэнне Лукашэнкі. Запрашаем на абмеркаванне гэтых пытанняў з топавымі экспертамі ў рэгіёне. Спадарства, працягваем наш эфір. Алесь Залеўскі, Юлія Лабанова. Але перад тым, як пачнем абмеркаванне, нагадаю, што вы можете браць удзел у галасаванні пад трансляцыяй у YouTube. Сёння мы пытаемся у вас, ці гатовыя вы чакаць 3 дні, але, як кажа сённяшні досвед, да 500 дняў можна нават чакаць на мяжы у берасці, каб трапіць у Еўразвяз. І варыянты адказаў: так, калі гэта неабходна. Другі: буду шукаць іншыя варыянты. Трэці пункт: не, таму і не рыпаюся. І чацвёрты: я і так у Еўразвязе. Так, цікавыя вынікі. Ну, на жаль, мы тут не ўлічылі такі варыянт, што візы няма, таму і не рыпаюся, але все-таки мы спадзяемся, што як бы тэарэтычна хаця бы візу можна зрабіць з Украіны ў Еўразвязу. Ну а пасля чакае ўжо наступны квест, як перакрочыць мяжу. Так, а пытанне ананімнае, таму заклікаем вас галасаваць. Ну і цягам сённяшняга эфіра, а тэма будзе вельмі блізкая, вельмі важная да гэтай, мы будзем падводзіць вынікі. Ну а пакуль можна прамежкавыя агучыць, 47% гатовыя чакаць, каб выехаць у Еўразвяз. Ну, так што пытанне вельмі востра стаіць для беларусаў, зачыненыя памежныя пераходы і, уласна, выезд без пераходу. Асабліва сваякам, калі не бачыліся гадамі, то можна пастаяць пару дзён. Добра. Ці штосьці зменіцца ў выніку вось апошніх рухаў Брусэля ў гэтым накірунку? Паглядзім. Давайце да нашай асноўнай тэмы. Ну, беларуская нацыянальная авіякампанія зноў апынулася ў цэнтры міжнароднага скандалу. Гэтым разам праз загадкавыя рэйсы з Менску ў лівійскі Бенгазі. Іх цяпер расследуе Еўракамісія. Паводле інфармацыі выдання «Еўраактыў», у Брусэлі занепакоеныя магчымым дачыненнем Менску і Масквы да арганізацыі новых маршрутаў нелегальнай міграцыі ў Еўропу. Летась у снежні найбуйнейшы авіяцыйны партал Бразіліі «Аэраін» паведаміў пра незвычайную актыўнасць беларускай авіяцыі. Грузавыя самалёты з Менску пачалі рэгулярна лятаць у Лівію, парушаючы міжнародныя санкцыі. Як высветлілася, серыя гэтых таямнічых рэйсаў пачалася неўзабаве пасля візіту ў Менск Садама Хафтара, сына ўплывовага лівійскага военачальніка Халіфы Хафтара. У публікацыі адзначаецца, што сёлета за першыя паўгода больш як 27 тысяч мігрантаў прыбылі ў Італію з Лівіі, а больш як 7 тысяч дасягнулі грэцкага вострава Крыт. Гэта ўтрая больш, чым за аналагічны леташні перыяд. Падазрэнне выклікае і тое, што рэйсы скіраваныя ва ўсходнюю Лівію, рэгіён кантраляваны Хафтарам, вядомым цеснымі сувязі з Крамлём. У ЕЗ асцерагаецца, што Расія і Беларусь могуць ізноў выкарыстоўваць міграцыю як інструмент палітычнага ціску, як гэта ўжо было ў 2021 годзе, калі Беларусь апынулася ў эпіцэнтры міграцыйнага крызісу на межах з Польшчаю і Літвою. І з намі на сувязі Артём Брухан, спікер Координаційної ради і намеснік кіраўніка Народного антикризисного управління. Вітаю вас. Добрый вечер. Так, добра, нас чуеце, калі вас? Даро, Артём, так, уласна, вось на вашу думку, ці можа сведчыць гэтыя рэйсы ў Лівію пра стварэнне новай магчымай схемы нелегальнай міграцыі праз Беларусь? Ці нагадвае гэта нешта з тым, што адбывалася ў 2021? Ці можаце правесці такія паралелі?
Ну, я бы пачаў з таго, што ўвогуле трэба больш шырэй глядзець на гэтую сітуацыю. Калі паглядзець на знешнія зносіны Александра Лукашэнкі, рэжыма Александра Лукашэнкі з такімі краінамі, як Лівія, як Куба, як Нікарагуа, усе яны звязаныя ў тым ліку з рознымі магчымасцямі выбудоўвання адносін з краінамі, якія цяжка назваць дэмакратычныя, якія даволі аўтарытарныя, якія маюць даволі складаныя адносіны з дэмакратычнымі краінамі, з Злучанымі Штатамі Амерыкі, з еўрапейскім звязам. І вось у гэтым сэнсе, я думаю, вось гэтая арбіта Крамля, у которой трымаецца Александр Лукашенко, яна цалкам супадае для выбудоўвання адносінаў з такімі же краінамі, якія з'яўляюцца фактычна донарамі нестабільнасці ў рэгіёне. І сапраўды, вось такое выбудоўванне адносін з Лівіяй, з Хафтарам, гэта таксама можа сведчыць пра нейкую падрыхтоўку для больш шырокага міграцыйнага крызіса, для падрыхтоўкі яго, ці фактычна можа быць нават нейкіх больш такіх сур'ёзных сувязяў, звязаных як з гандлем і зброяй, з міграцыйным крызісам і іншымі справамі, якія могуць дэстабілізаваць сітуацыю на мяжы з Еўрапейскім Саюзам. Ну, таксама я бы хацеў зазначыць, што ў іх падобная сітуацыя, дарэчы, з Хафтарам. Ён не з'яўляецца прызнаным кіраўніком дзяржавы Еўрапейскім Саюзам, і вось тут у іх таксама ёсць кропкі сутыкнення, як кажуць. То бок, але калі вот вяртацца канкрэтна да этой сітуацыі, тое, што вы шырэй кажаце, это цікавае пытанне, так, бо, умоўна кажучы, цяпер Брюссель прыкрые, так, эту крыніцу з Лівіі, так, ну то тады з Нікарагуа, так, Белавія будзе лятаць, кшталту таго. Але калі вот вяртацца канкрэтна да гэтай сітуацыі, Белавія і так пад санкцыямі, што можа пагражаць удзельнікам гэтай справы, так, па выніках вось этого расследавання Еўракамісіі, так, ну, хіба што ўнутраная якраз, так, і ці, в прынцыпе, у сённяшняй сітуацыі беларускім уладам ужо пасля ўсіх гэтых, што нарабілася у нашай краіне, ужо не так важна рэакцыя на гэта, ну і сам Еўразвяз ужо не можа і не будзе рэагаваць неяк асобна, так, на гэтыя факты прывозу гэтых падвозу мігрантаў. Ну, тут варта зазначыць, што зразумела, што рэжым Лукашэнкі хацеў бы зняць санкцыі з Белавія. І такая інфармацыя, якая з'яўляецца, такая інфармацыя, якая пачынае цыркуляваць у еўрапейскіх медыя, зразумела, што яна не дадае магчымасцяў, не адкрывае вось гэтага акна магчымасцяў для лабіявання патэнцыйнага зняцця санкцыяў з Белавія. Па-першае, па-другое, як я казаў, вось той шырэйшы кантэкст, зразумела, што гэта, як вы кажаце, цікава, але не канкрэтна, але ў гэтым кантэксце што галоўнае? Рух у фарватары Крамля сведчыць пра тое, што жаданне змяніць палітыку знешнюю, жаданне зрабіць адносіны з Еўрапейскім Саюзам лепшымі, жаданне змяніць знешнюю агрэсіўную і ўнутраную рэпрэсіўную палітыку няма. А чаму няма? Ну, таму што Александр Лукашенко не мае той суб'ектнасці на дадзены момант, каб самастойна вырашаць яму з Еўрапейскім Саюзам палепшаць адносіны ці не. Ён у любым выпадку будзе азірацца на Крэмль у гэтым пытанні. Таму і выбудоўвае адносіны з саюзнікамі Крамля ў першую чаргу, а не праводзіць суверэнную знешнюю палітыку. Спадар Артём, ну можа жаданне ёсць. Спадар Артём, ну можа жаданне і ёсць. Ён жа збіраў днямі ўсіх дыпламатаў, увесь дыпкорпус і натхняў на адкрыццё на захад у шырокім сэнсе і на ЗША і на рынкі еўразвязу. Можа проста магчымасцяў якраз няма. Так, але магчымасцяў няма, бо Крэмль так мае кароткі ланцуг. Добра, а тады ў чым, выбачце, адразу дадам гэтае пытанне, у чым тады зацікаўленасць Крамля можа быць, улічваючы вось сувязі з халіфай Хафтарам? Пра што канкрэтна тады можа быць гаворка, пра шырэйшы кантэкст? Ну вось вы фактычна ў сваім пытанню дакладняючым, да, паведамілі пра тое, што Лукашенко сапраўды можа і хацеў бы, але не можа. Ну так вот зразумела, што не можа, бо ён свядома выбраў палітыку такой супрацы з Крамлём максімальнай. Таму пакуль там не будзе нічога змяняцца і ў яго паводзінах нічога змяняцца не будзе. Што тычыцца інтарэсаў Крамля, ну тут зразумела. Еўрапейскі Саюз з'яўляецца зараз фактычна таким увасабленнем той пагрозы для России, для саюзнай дзяржавы, так званай. Еўрапейскі Саюз, НАТО – гэта галоўны экзістэнцыйны вораг.
і нагнятаць абстаноўку на мяжы з Еўрапейскім Саюзам, ну фактычна гэта праводзіць гэтую гібридную агрэсію, гібридны ціск, шантаж у нейкай ступені Еўрапейскага Саюза. І Лукашенко тут самы найлепшы саюзнік Крамля, бо менавіта з тэрыторыі нашай з вамі краіны можна праводзіць гэтую гібридную агрэсію з дапамогай інструменталізацыі міграцыйных потокаў. Менавіта ў гэтым сэнс. А далейшыя крокі, ну мы бачым, што адбываецца, ну давайце шыра. Вось нават Дональд Туск паведаміў пра затрыманне 32 завербаваных там дыверсантаў, шпіёнаў, якіх вербавала расійскія спецслужбы на тэрыторыі Польшы. Гэта только тое, што вядома. Ну, то бок гібридная агрэсія, гібридны ціск у дачыненні да Еўрапейскага Саюза — гэта стратэгічна на дадзены момант мэта Крамля, каб менш увагі было да Украіны і больш Еўрапейскі Саюз займаўся сваімі, па-першае, унутранымі справамі, па-другое, наносіць вось гэты стратэгічны удар па галоўнай ідэі Еўрапейскага Саюза, да, шэнгенскай зоны, мяжы, адсутнасці межаў, каб гэта ўсё было складаней і складаней утрымліваць гэтае адзінства ў межах Еўрапейскага Саюза. Гэта больш такія стратэгічныя мэты. Таму Крэмль проста інструменталізуе мігрантаў ад нашу тэрыторыю. На жаль, Александр Лукашенко проста яму на блюдзішкі, як кажуць, прыносіць. Так, ну і не толькі ад этого пакутае еўразвяз, а перадусім беларусы, якія стаяць цяпер у чэргах на выезд з краіны, і беларусы, якія не могуць атрымаць візы, таму што пазакрываліся дыппрадпрацоўніцтвы ці абмежавалі сваю дзейнасць у Беларусі менавіта праз гэты крызіс. І это адна з асноўных прычынаў, чаму пункты пераходаў не працуюць усе з краінамі еўразвязу. Ну і тым больш дзіўна, чаму за 4 гады гэтага міграцыйнага крызіса еўразвяз так і не здолеў выбіць з рук Лукашэнкі гэты інструмент ціску праз мігрантаў. Ну і сёння якраз Польшча увяла в строй такі электронны бар'ер на ўчастку мяжы з Беларусі па заходняму бугу. Гэта 172 кіламетры. Цалкам праходзіць праз тэрыторыю надбужанскага памежнага атряду. Ён уключае ў сябе 1900 стоек з камерамі і 5000 відэакамераў. Але вось дагэтуль не атрымліваецца спыніць поток. Чаму дагэтуль не ўдаецца эфектыўна супрацьстаяць атакам мігрантам з беларускага, ну і расійскага боку? Ну, таму што, па-першае, гэтым атакам дапамагаюць фактычна беларускія ўлады. Яны спрыяюць гэтаму, дапамагаюць мігрантам з дапамогай розных рэчаў, там піліць гэты забор, яшчэ штосьці. Зразумела, што шмат якія рэчы не маглі бы адбывацца без дапамогі і падтрымкі з боку ўладаў. Таму тут відавочна, што гэта не проста. Так, рэйсы Белаві, тут шмат чаго адбываецца. Гэта сістэмная такая праца, сістэмны ўдзел у гэтай гібриднай агрэсіі. І давайце шчыра казаць, вось калі мы кажам, што чаму там еўрапейскі звяз Саюз не спыніў гэта, ну вось вайна ва ўкраіне таксама працягваецца, нягледзячы на тое, што вводзяцца і моцныя санкцыі. І сапраўды мы зараз знаходзімся ў той сітуацыі, калі вось такія дыктатарскія рэжымы, у той сітуацыі, калі розныя агрэсары, яны спрабуюць вось гэтай грубай сілай, парушэннем усіх дамоўленасцяў, міжнародных нормаў, проста спрабаваць слабыя месцы Еўрапейскага Саюза, да, там, дэмакратычных краінаў выкарыстоўваць у сваіх інтарэсах. Гэта цынічны, прабачце, але з іх боку такі прагматычны падыход. І вось найбольш прыкра, што наша краіна, якая сапраўды магла бы быць такім, ведаеце, такім мастом, да, донорам стабільнасці, Артем. Ну так, как бы стабільнасці зараз вось гэта і няма, як кажуць, таму і мы бачым, што адбываецца, што Еўрапейскі Союз просто насамрэч не можа нічога з гэтым зрабіць, а вось Расія і там са сваімі саюзнікамі працягваюць гэтую фактычна гібридную агрэсію, і на жаль, гэта будзе працягвацца, пакуль знешняя палітыка ў першую чаргу ў Крамлі не будзе зменена. Вы згадалі слабыя бакі еўразвязу, і сапраўды еўрапейскі звяз крытыкавалі і апазіцыя, і незалежныя журналісты, і за бюракратыю, дзесьці за павольнае прыняцце рашэнняў. Але, ну, глядзіце, гэтую праверку хіба ініцыяваў ўсё ж такі
ініцыявала Еўракамісія цяпер. Ці гэта сведчыць пра тое, што больш пільна сталі сачыць за дзейнасцю Расіі, Беларусі, сачыць за, магчыма, гэтымі дзірамі, лазейкамі у санкцыйнай палітыцы, у міграцыйнай палітыцы? Ну так, зразумела, што больш жорсткай становіцца палітыка еўразвязу ў гэтым пытанні, і еўрапейскія чыноўнікі больш увагі гэтаму дадаюць, бо, зразумела, не так хутка рэагуюць, бо трэба перабудавацца, зразумець увогуле, што адбываецца. Вось у адрозненні да дыктатур ўсё ж такі еўрапейскія краіны паспрабавалі разабрацца, што сапраўды адбываецца, чаму так, а не і інакш адбываецца. І вось тады ўжо прымаюцца рашэнні ўзважана, магчыма, не так хутка, як камусьці хацелася б, але тая ж Польша даволі хутка прыняла рашэнне пра ўмацаванне мяжы. Да, зразумела, гэта такое практычнае, простае, найбольш простае рашэнне, замест таго, каб падумаць, магчыма, як бы там дапамагчы беларускаму грамадству змяніць сітуацыю ўнутры краіны. Але ў першую чаргу зараз усе краіны, усе дзяржавы, усе ўрады будуць думаць у першую чаргу пра сваю бяспеку. І вось тое, што адбываецца на мяжы, гэта, вось мы бачым гэтыя кадры. Гэта складана было ўявіць сабе ў 2019 годзе. Да? Вось зараз гэта адбывалася ў 2021, працягваецца штодзень, і мы бачым, кідаюць палкі з цвікамі ўбітыя і бутылкі з кактэйлямі Молатава. Шмат чаго адбываецца. І гэта новая рэчаіснасць, у якой мы жывем, і Еўрапейскі Саюз, так или інакш, зараз мы бачым, вось Польша ў першую чаргу, да, як стаіць на мяжы, вось выбудоввае гэту тарчу ўсход. Да? Так, у нас апошняе пытанне засталося да вас, спадар Артём. Мы часта ківаем у гэтай тэме. Беларусы стаяць так на мяжы суткамі, бо пункты пропуску не працуюць праз тое, што беларускі бок так вось падвозіць гэтых мігрантаў, якія атакуюць мяжу. І ківаем на Пуціна, так, што Лукашенко толькі выконвае волю Пуціна, так, у гэтым, вот цяпер яны былі таксама наваламі, тут все чакаюць, што цяпер Лукашенко, які план ад Пуціна новы прывёз, што якія будуць бякі адбывацца на нашай тэрыторыі, да. А ці не ёсць, можа так, вот вяртуўшыся да матывацыі самога Лукашенка, што, можа, і ён зацікаўлены, беларускія ўлады, у такой сітуацыі на дадзены момант, так як казаў Васкрэсенскі, што нам не трэба тут асабліва людзей, которые не хочуць ісці працаваць на завод, да, в Беларусі. Так і выязджаць тады беларусы не могуць. Яны такім чынам ізаляваныя, так, фактычна. Нема вось этого адмену паміж беларусамі, которые за мяжой таксама, да. Нема кантактаў, камунікацый такіх цесных з дыяспарай беларускай, так. Што магло б там нараджаць нейкія ініцыятывы, там нейкія дзейнасці і так далей. Можа, у гэтым для іх страх большы, ад таго, што церпіць эканоміка, да, там, бо такая сітуацыя на мяжы, там, напрыклад, менш там прапускная здольнасць і штосьці яшчэ. На вашу думку, вось матывацыя Лукашэнкі ў гэтым крызісе, яна все-таки больш такая на баку Пуціна граць, ці все-таки ён бы хацеў адкрыцца, вось, і каб з гэтымі мігрантамі нарабіць парадак? Ведаеце, тут матывацыя ў яго можа быць розная. Я, дарэчы, хутчэй лічу, што ён ужо цалкам у адной лодцы з Пуціним, і вось гэтыя візіты на Валаам і гэтак далей, бо часам мы можам спрабаваць выдаваць, вось, я вось чую ў вашых пытаннях, там, жадаемае за тое, што насамрэч ёсць. Магчыма, магчыма бы Лукашенко і хацеў бы, але гэта ўжо мы заходзім на поле спекуляцыю. Ёсць факты. І факты кажуць адваротнае. Факты кажуць тое, што ён спрыяе перамяшчэнню гэтых мігрантаў, Белавія удзельнічае ў перавозе гэтых людзей, пагранічнікі дапамагаюць мігрантам, ці не замінаюць, як мінімум, штурмаваць мяжу. Усё сведчыць пра тое, што гэта цалкам такая адпаведная яму узгодненая палітыка. І нават тэзы пра тое, што Еўрапейскі Саюз нам не так патрэбны і мы можам пацярпець, гэта ж таксама пра яго палітыку. Магчыма, штосьці потым зменіцца, але на дадзеным выпадку, мне падаецца, вось тое, што адбываецца, яно ў інтарэсах Лукашэнкі, але зразумела не ў інтарэсах беларускага грамадства і беларускага народа. Гэта 100%. Вось пра нацыянальныя інтарэсы тут размовы не ідзе. Вось гэта самае прыкра. Так, і калі б чалавек у сваіх дзеяннях галоўнае ставіў нацыянальныя інтарэсы, ён бы думаў, якім чынам можна гэтае пытанне выправіць. Але зараз ён факты кажуць пра тое, што цалкам дапамагае. Таму гэта свядома, вось пакуль свядома, пакуль іншае нельга казаць, толькі можна, вось, а можа быць, а можа і не. Дзякуй вялікі. Артём Брухан, намеснік кіраўніка НАУ, быў з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы апошняе расследаванне Еўрапейскай камісіі па датычнасці Белавіі
адносна таго па падвозу мігрантаў, якія нібыта меліся б штурмаваць межы еўразвязу. Ну, крочым далей у нашым эфіры. Статыстыка за апошнія 5 гадоў 7239 столькі абвінаваўчых крымінальных выракаў было вынесена судамі супраць беларусаў за іхныя палітычныя погляды. Паводле ініцыятывы Белпола гулам больш за 500 тысяч беларусаў зазналі рэпрэсіі за гэты перыяд у выглядзе адміністратыўных ці крымінальных прысудаў, звальненняў з працы ды іншых формаў гвалту над правамі чалавека. Нашага калегу з Белсату, філосафа Владзіміра Мацкевіча арыштавалі роўна 4 гады таму. Я быў сведкам, ён ведаў, што па яго прыйдуць, але прынцыпова адмаўляўся пакідаць краіну. Владзімір Мацкевіч – адзін з самых знакамітых беларускіх інтэлектуалаў, філосаф, метадолаг, стваральнік лятучага універсітэту, ужо 4 гады застаецца за кратамі. Яго затрымалі ў жніўні 2021 і засудзілі на 5 гадоў пазбаўлення волі за ўдзел у мірных акцыях, нібыта стварэнне экстрэмісцкага фармавання і крытыку Лукашэнкі. Падчас зняволення Мацкевіч абвяшчаў галадаванне, каб дамагчыся суда, які доўга адкладаўся. Ён не хаваў сваёй пазіцыі, адкрыта выступаў супраць ціску на грамадзянскую супольнасць і заклікаў да пераменаў. Незважаючы на век і праблемы са здароўем, яго трымаюць у турме, неаднаразова змяшчалі ў штрафны ізалятар. У пачатку жніўня 2023 года палітычнаму вязню зрабілі планавую аперацыю. У дзень ягонага затрымання калегі філосафа публікуюць ягоныя працы пра дыялог як адзіны інструмент мірнага развязання крызісу ў Беларусі. Святлана Мацкевіч, былая жонка палітвязня Владзіміра Мацкевіча, з намі знаходзіцца на відэасувязі. Вітаем вас, спадарня Добрый Святлана. вечар. Спадарня Святлана таксама вядомая і экспертка ў галіне адукацыі, так, грамадзянскай супольнасці Беларусі. Да. Першае пытанне, натуральна, што са спадаром Владзімірам, што пра яго вядома, ці падтрымліваеце вы сувязь, наколькі гэта магчыма, што са здароўем, што з ягонымі планамі на жыццё? Последним данным, по последней информации, он продолжает находиться в тюрьме в тех же прежних условиях, в которых он находится уже более 4 лет. Пока то, что мы имеем обратную связь, то, что более-менее те условия, его на данный момент пока устраивают, и он, наверное, к ним привык. Хотя я думаю, что к этому вряд ли можно привыкнуть. И мы все равно продолжаем ожидать, что, возможно, он выйдет раньше срока. За кратамі складана, вядома, палітвязням, але таксама цяжка даводзіцца і сваякам, і блізкім палітычных зняволеных. За 4 гады Владзімір Мацкевіч перажыў шмат усяго, як мы згадвалі ў нашым матэрыяле, гэта і галадаванне, утрыманне за кратамі без суда, аперацыя, шыза. За гэты час што для вас было найбольш складаным і што вам дазваляла трымацца? Очень тяжелый был вот этот этап, связанный с его голодовкой, когда он требовал предъявления обвинений в свою сторону, когда еще находился в СИЗО. И мне это было очень тяжело перенести эмоционально, потому что постоянно это было на грани, так скажем, жизни и смерти. И, собственно, в последний день, когда он закончил голодовку, на 13-й день, когда уже он потерял сознание, то есть для меня лично это был достаточно такой критичный день и понимание того, что что же там происходит, и вот это вот незнание, а что же там происходит, то есть в каком он состоянии. Ожидать это было очень сложно и тяжело. И, собственно, уже на тот момент казалось, что уже пускай оно будет, как оно будет, но только чтобы жив остался. Слава богу, она завершилась, голодовка, чем она завершилась. И, собственно, требования, которые он предъявлял, были удовлетворены. То есть обвинение ему было предъявлено. И далее, собственно, он пошел уже через суд и через реализацию этого наказания, которое ему было присуждено. Спадарня Светлана. Те условия, когда идет информация о том, что там он был в ШИЗО, то есть это не сообщает про то, что куда-то там переводят сразу, да, то есть мы это узнаем всегда в последнюю очередь.
И, конечно, те условия, в которых люди, когда находятся там в ШИЗО и в дополнительных, так скажем, пыточных условиях, туда же, когда это приходит информация после, это тоже очень как бы тяжело осознается и тяжело принять. Спадарня Светлана, я памятаю нашу сустрэчу са спадаром Владимиром канцы 19-го года, 2019-го, восень, зима, і там ще былі калегі, мы думалі над такім медыйным шоу нейкім стварыць, дзе вось розныя беларусы з рэз грамадства збіраюцца і вырашаюць якія праблемы, ну, такое штосьці міні такая рэспубліку, так, і вось памятаю, мы тады сидим, слухаць, і прыходзім да высновы са спадаром Владимиром, што у нас як бы ўжо все грамадства гатова да пераменаў, он кажа, няма толькі аднаго, няма імя, так, вот, хто павядзе, як это грамадства пойдзе, так, за кім і як яно пойдзе. 20-й год мы пабачылі, што так, грамадства гатовае, і мы пабачылі не адно імя, за якім беларусы гатовыя былі ісці, так, ну, скончылася, ці працягваецца, як скончылася, да? Але вось на сёння для беларускага грамадства, на вашу думку, які асноўны выклік, якое асноўнае пытанне? Ну, это то пытание, которое сейчас периодически вдруг начинает периодически всплывать. Это, собственно, вопрос диалога. И под этим, собственно, названием «диалог» каждый понимает что-то свое. Но диалог мы должны понимать, что это все-таки не столько так называемые переговоры между властью в стране и, там, и зарубежными партнерами, или представителями других стран. В первую очередь наши проблемы белорусские можем решить только мы сами. И поэтому диалог, как национальный диалог, он должен происходить внутри белорусского сообщества. И тут, собственно, мне кажется, и наступают самые основные проблемы. Да? Мы думаем, что диалог — это в первую очередь, ну, как бы между людьми, между личностями, да, такое в межличностном формате. Если же мы говорим о политике, то имеется в виду диалог не столько между людьми, сколько между представителями тех или других социальных групп. Это более формализованная часть и технологически, и по содержанию. И, собственно, результатом, надо понимать, что является и должно стать результатом этого диалога. Результатом этого диалога должна быть выработка тех правил, наших общих правил, национальных правил, по которым мы дальше будем, собственно, жить. И по этим правилам мы должны, собственно, договориться внутри. В этот диалог надо уметь еще и войти, да, не просто выразить свое личное мнение где-то там в социальных сетях, да, а нужно как бы соблюдать определенные процедуры, да, войти в этот формат, организовать этот формат диалога, внутреннего диалога. Он является сейчас на данный момент, мне кажется, очень важным, но, наверное, не столько своевременным, да, потому что повестка дня, по которой сейчас живет белорусское общество, она до сих пор расплывчатая, не совсем четко определена. Лично для меня вот такая повестка дня, пункт, связанный с освобождением политзаключенных, должен стоять на первом месте. Все остальное, там, свержение режима, установление там определенного порядка жизни в Беларуси и дальше должно идти уже потом. Да? И на самом деле мы не столько должны сейчас даже мечтать и четко определять, какая у нас будет будущая Беларусь, сколько четко понимать момент настоящего, ситуацию настоящего времени. Да? Так, а здесь и сейчас, ну, к сожалению, ситуация не в нашу пользу. Вот, мы сами раздроблены как территориально, так и на уровне своих представлений о том, что такое хорошо и что такое плохо. То есть это нас разделяют этические представления, нас разделяют мечты, разные мечты. И вот такая вот попытка преодолеть эту разницу внутри себя, эти различия, и договориться, это, собственно, и является, мне кажется, сейчас наиболее актуальным моментом в повестке дня. Так, ну, калі казаць пра вот івент, это устаноўчы сход. Я памятаю, спадару Владимиру весь час тапіў за вось такі івент, што мае адбыцца па-новаму устаноўчы сход Беларусі, дзе мы вырашым, як, што жыць.
ай, часу мала, 1,5 хвіліны застаецца. Давай, напэўна, пра круглы стол спытаем. Так, нядаўна з'явіліся прапановы, нібыта новыя дзеля вызвалення палітвязняў, што вы на гэты конт так, думаеце. але там без Лукашэнкі, напрыклад, круглы стол, так? Зараз вот про гэты круглы стол. Бо я лічу, што праблема ў тым таксама, да, што, вот, кажется, все раскідана, всех розныя ўяўленні, потому што некаторыя беларусы лічаць, многія беларусы лічаць, што ў Беларусі все пераважна татальна супраць Лукашэнкі і за умоўную ціханаўскую латушку. І таму яны хочуць, патрабуюць капітуляцыі, так, Лукашэнкі, так. А ёсць многа беларусаў, якія разумеюць, што за 5 год беларусы ўнутры краіны змянілася шмат, што, в прынцыпе, грамадства змянілася, і, можа, ўжо людзям і трэба прымірэння, так, а не капітуляцыя, так, на пачатку перад дыалогам. Таму ну і пра круглы стол, не ведаю, у вас ёсць ремарка, нема ідэю Тихановской? Я думаю, что те усилия, которые сейчас пытаются говорить про круглый стол, и которые усилия прилагает, в частности, офис Светланы Тихановской, что это не совсем то, о чем говорил Владимир Мацкевич, говоря про круглый стол, да. То есть это попытка от имени белорусов, хотя такого подтверждения, всех белорусов причем, да, хотя такого подтверждения формально, официально мы на сегодняшний день не имеем. Срок фактически электпрезидентства Светланы Тихановской вот заканчивается буквально на днях, через 5 дней. Учредительное собрание и круглый стол, про который говорил Владимир Мацкевич, он не делается отдельным какой-то структурой, демократической структурой, которая от имени всех белорусов берет на себя вот это вот право выражать мнение и требовать что-то от властей официальных. То есть это совершенно другой процесс. Мало того, я думаю, что то, что сейчас заявляется про круглый стол с офисом Тихановской, противоречит той линии переговорной, которая идет сейчас по освобождению политзаключенных между Лукашенко и американской стороной. Да? И вот такое вот наложение этих двух процессов, оно скорее вредит, чем помогает. Так, ну тут нема у нас другого боку офісу Світлани Тихановської, тому мусимо эту дискусію скончаць. Так, але дзякуем за ваше меркаванне. Ну, таксама, калі ласка, трымайцеся, будзем чакаць вызвалення Владимира Мацкевича разам. Светлана Мацкевич, былая жонка палітвязня Владимира Мацкевича, была ў студыі Белсат. Господарство, дзякуем вам за увагу і актыўнасць, за ваши каментары і за ваши падабайкі. Вы можете падтрымаць нашу трансляцыю лайкам. Як зрабіць гэта бяспечна, чытайце пад трансляцыю. Так, ну яго пытанне, ці гатовыя вы чакаць 3 дні на мяжы ў Берасці, каб трапіць у Еўразвяз? Амаль палова, 41% нашай аўдыторыі гатовыя на такія ахвяры. А што рабіць? Якая альтэрнатыва? Так, ну і 36% кажуць, што не. Таму і не рыпаюся. Цікава, ці візы ёсць у гэтых 36%. Ну і 18% аўдыторыі нас глядзіць з Еўразвязу, якія актыўнічаюць у чаце трансляцыю. Дзякуем вялікі усім за ваши адказы. Ну а мы крочым далей і цяпер агляд найцікавейшых матэрыялаў нашых сацыяльных сетак. У пачатку 20-го стагоддзя Яўхім Карскі, навуковец з Падгорадні, здзейсніў амаль немагчымае. Паказаў, што беларусы існуюць як асобны народ з моваю, культурай і сваёй зямлёю. У 1903 годзе ён выдаў унікальную мапу, якая ўпершыню наглядна абазначыла беларускую тэрыторыю, і разам з ёй фундаментальны трохтомнік беларусы. Як адна мапа здолела змяніць погляд на цэлы народ. Глядзіце цалкам праграме «Няпростыя рэчы» з Тимофеем Акудовічем на YouTube-канале Белсат History. Кавалак відэа уже цяпер. У 1903 годзе дэкан гістарычна-філалагічнага факультэта Варшаўскага універсітэта Яўхім Карскі выдаў вялікую навуковую працу, якая мела назву «Беларусы», том 1. «Введение в изучение языка и народной словесности». У дадатак да гэтай працы ў Варшаве была выдадзена этнаграфічная мапа, якая афіцыйна называлася мапай беларускага племені. Канфарміст з натуры, паспяховы дзяржаўны службовец Яўхім Карскі нават не мог сабе ўявіць, якое значэнне гэта мапа будзе мець для палітычнага развіцця ўсяго рэгіёну. Яўхім Карскі сам быў родам з Беларусі. Ён нарадзіўся пад Горадняй у настаўніцкай праваслаўнай сям'і. Сваю навуковую дзейнасць ён прысвяціў вывучэнню этнаграфіі беларускага народу.
Маладая сям'я з Беларусі, што цяпер жыве ў Нарвегіі, нават не спадзявалася на іпатэку. Думалі, будуць патрэбныя складаныя дакументы і жорсткія патрабаванні банку. Але ўсё аказалася значна прасцей. У выніку яны атрымалі крэдыт, які пакрыў 90% кошту будучага дому. Як ім гэта ўдалося? Кавалак відэа ў нашым інстаграме, а цалкам глядзеце ў новым выданні праграмы «Від на жыхарства» на YouTube-канале Белсат Лайв. Удивительная страна Норвегия, удивила она нас буквально на второй год жизни. Я со студенческой визой, беременная, учусь на втором курсе магистратуры, а муж мой уже, получается, магистратуру закончил и получил предложение на место в аспирантуре. Зарплата аспиранта, нельзя сказать, чтобы она прям очень большая, но она хорошая. И как бы вот он получил этот контракт в августе, начал работать. В сентябре мы просто, гуляя вечером мимо банка, говорим, давай зайдем, спросим просто, что надо, чтобы получить кредит на дом вообще. Я такая предполагаю, что нам сейчас выдадут список, что нам надо 10 лет прожить, иметь постоянный вид на жительство, иметь 2 зарплаты, хороший стартовый капитал, что-то там еще, целый список всего, и мы оттуда уйдем. Девушка очень такая приятная, помню, как сейчас ее. Она такая взяла наши идентификационные номера и сказала, мы завтра вечером пришлем вам сумму. Мы такие, ну ладно, сомнительно, но окей, как говорится. И пошли мы домой, на следующий день нам присылают, что вы можете рассчитывать на кредит в 1,5 миллиона. 90% стоимости жилья. Што, едзем у Нарвегію? Абавязкова. У ЗША, у штаце Тэхас, блогер надумаў незвычайным чынам зазірнуць у таямнічы свет пад вадой. Ён прымацаваў маленькую камеру да панцыра чарапахі. Такім чынам можна ўбачыць акіян ейнымі вачыма. Неймавернае відэа ўжо набірае папулярнасць у сацыяльных сетках. Прапаную паглядзець таксама гаспадарству. А ў Аўстраліі выпаў снег, і не проста сняжок, а сапраўдныя гурбы, якія сягаюць да 40 сантыметраў. Такога прыроднага сюрпрызу мясцовыя жыхары не бачылі з 1980-х гадоў. Хоць жнівень у паўднёвым паўшар'і лічыцца зімовым месяцам, такія забавы для аўстралійцаў рэдкая з'ява. Відэа ўжо цяпер, а таксама яго можна паглядзець у тэлеграм-канале Белсату. Дзякуем гаспадарству, што былі з намі. Алесь Залеўскі і Юлія Лабанова для вас працавалі. Да сустрэчы на Белсаце. Пакуль.